Пятница 3 траўня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Да дна засталося зусім няшмат. Арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» да Сусветнага дня свабоды прэсы апублікавала чарговы рэйтынг свабоды прэсы. Беларусь у ім за год апусцілася на 10 пазіцыяў і цяпер займае 167-е месца са 180. У свежым рэйтынгу нашу краіну паставілі паміж Саудаўскай Аравіяй і Кубаю. Горшая сітуацыя толькі ў 13 краінах, сярод якіх Ірак, М'янма, Кітай, Іран, Паўночная Карэя, Афганістан, Сірыя, Эрытрэя ды іншыя. Са свабодай СМІ лягчэй нават у Бангладэшы, Азербайджане, Нікарагуа і Расеі. Цяжкасць і небяспеку журналісцкай працы адзначыла абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. Сёння сусветны дзень свабоды прэсы, і гэтай свабоды ў Беларусі няма. У краіне больш за 3 дзесяткі журналістаў-палітвязняў: Ларыса Шчыракова, Ігар Лосік, Марына Золатава, Кацярына Андрэева і іншыя незалежныя журналісты незаконна застаюцца ў турме за тое, што сумленна і неперадузята выконвалі сваю працу. Лукашенко сёння наведаў цэнтральны камандны пункт вайскова-паветраных сілаў і супрацьпаветранай абароны. Як паведамляе прэсавая служба дыктатара, Лукашенко назіраў трэнаванне дзяжурных сілаў супрацьпаветранай абароны і, цытата, працу па паветраным цэлям. Падчас гэтых захадаў з пункту прыбралі нават дзяржаўных прапагандыстаў. Падрабязней пра чарговую мілітарыскую паездку дыктатара і ягоныя заявы ў вечаровых выданнях навінаў. У швейцарскіх Альпах загінуў беларус. 32-гадовы мужчына паслізнуўся на снезе і упаў у прорву, глыбейшую за 100 метраў. Паводле мясцовай прэсы, мужчына быў грамадзянінам Беларусі, але даўно ўжо жыў у Нямецчыне. Здарэнне адбылося ў горным масіве Альпштайн на схіле самай высокай яго вяршыні. Працаўнік мясцовай канатнай дарогі заўважыў, як мужчына ішоў снежным полем, але праз пэўны час страціў яго з поля зроку. Відавочца паведаміў у службу авіяратавання, але ратавальнікі знайшлі альпініста, калі той быў ужо мёртвы. З папярэдняй інфармацыі мужчына заблукаў на гары праз вялікую масу снегу. Таксама сцвярджаецца, што беларус меў недастатковае для такіх гораў экіпаванне. Трагедыя на Магілёўшчыне. У Касцюковічах пад коламі МАЗу загінуў 12-гадовы хлопчык. Школьнік ехаў на ровары, страціў кантроль над кіраваннем і заехаў пад грузавік, кіроўца якога паварочваў налева. У выніку ДТЗ хлопчык атрымаў цяжкія траўмы. Нягледзячы на намаганні дактароў, ён памёр у машыне хуткай дапамогі. Супраць кіроўцы пачалі крымінальную справу за парушэнне правілаў дарожнага руху, што выклікала з неасцярожнасці смерць чалавека. Міліцыянты шукаюць сведкаў трагедыі. Расійскія войскі рыхтуюць наступ на Харкаўскую і Сумскую вобласці, паведамілі ў галоўным управленні выведкі Мінабароны ўкраіны. На думку намесніка кіраўніка выведкі Вадзіма Скібіцкага, наступ пачнецца ў канцы траўня або ў пачатку чэрвеня. Са словаў Скібіцкага, паўночная групоўка расійскіх войскаў, што базуецца цяпер з таго боку мяжы ад Харкава, налічвае 35 тысяч асобаў, але лік плануецца павялічыць да 50-70 тысяч. Акрамя таго, Расія фармуе дывізію рэзерваў ад 15 до 20 тысяч асобаў, якую могуць дадаць да асноўных сілаў. Аднак, на думку Скібіцкага, нават гэтых сілаў расейцам для захопу Харкава або Сумаў недастаткова. Выстрел! У Тбілісі і іншых гарадах Грузіі не сціхаюць акцыі пратэсту супраць закону аб замежных агентах. Пратэстоўцы абвясцілі бестэрміновую акцыю грамадзянскага непадпарадкавання. Яны патрабуюць вызваліць усіх раней затрыманых, пакараць усіх працаўнікоў МУЗ, датычных да разгону і гвалту на акцыях пратэсту, і, уласна, адклікаць з парламенту сам праект закону. Чарговая маштабная акцыя пратэсту прайшла ў грузінскай сталіцы напярэдадні вечарам. Большая частка пратэстоўцаў сабралася на плошчы Герояў, ды фактычна паралізавала аўтамабільны рух у Тбілісі. Нягледзячы на моцную залеву, прысутныя спявалі песні і вадзілі карагоды. Бліжэй да ночы на пратэстоўцаў напалі невядомыя. Нападнікамі былі каля 20 мужчынаў моцнага целаскладу. Яны пад'ехалі да месца, дзе ішоў натоўп пратэстоўцаў, і сталі выбарачна збіваць людзей.
Паводле звестак тэлеканалу Пірвэлі пацярпелі не менш за 10 асобаў. Грузінскія медыа спачатку ідэнтыфікавалі ў нападніках паліцыянтаў у цывільным, але пазней з'явілася версія, што гэта былі працаўнікі прыватнай ахоўнай кампаніі. Беларус Антон Чычкан стаў уладальнікам Кубка Польшы па футболе. Брамнік кракаўскай Віслы стаў першым нашым суайчыннікам, хто ўзяў гэты трафей. Фінальная сустрэча праходзіла на стадыёне «Нарадовы» ў Варшаве і сабрала каля 50 тысяч гледачоў. Вісла мінімальна прайгравала шчэцінскай Погані да кампенсаванай 98-й хвіліны. Ужо пасля таго, як нават дададзены да другога тайму час скончыўся, беларускі брамнік са сваёй паловы поля аддаў перадгалявую перадачу. Podbiegają do asystentów. Czyczkan, jeszcze piłka w górze. Ostatnia szansa dla Wisły Kraków i to jest gol! Na 1-1! Nieprawdopodobne! Гол, у якім паўдзельнічаў Чычкан, перавёў гульню ў экстратайм. У выніку Вісла, якая, дарэчы, цяпер выступае ў другім польскім дывізіёне, перамагла з лікам 2-1. Першынство ў кубку дазволіць кракавякам у наступным годзе згуляць у лізе Еўропы. Беларуская тэнісістка Арына Сабаленка згуляе ў фінале турніру WTA у Мадрыдзе. У паўфінальнай сустрэчы Сабаленка ў 3 сетах перагуляла казашку Алену Рыбакіну. Гульня ішла больш за 2 гадзіны. У вызначальнай сустрэчы 25-гадовая тэнісістка, якая займае ў рэйтынгу WTA другое месца, сустрэнецца з лідаркаю туру полькаю Ігаю Швёнтэк. Прызавы фонд турніру ў Мадрыдзе амаль 9 мільёнаў долараў. Пляж Капакабана ў Рыа-дэ-Жанэйра рыхтуецца прыняць адну з наймайштабнейшых музычных падзеяў года. Заўтра бясплатны канцэрт там дасць поп-зорка Мадонна. Напярэдадні на пляцоўцы праверылі абсталяванне. Бясплатным канцэртам у Рыа Мадонна завершыць сваё сусветнае турнэ «Celebration», што стартавала яшчэ летась у кастрычніку. Прыхільнікі спявачкі ўжо пачалі збірацца на пляжы, каб падрыхтавацца да маштабнага канцэрту. У муніцыпалітэце Рыа-дэ-Жанэйра чакаюць на канцэрце каля 1 мільёна асобаў. У мінулым бясплатныя канцэрты на Капакабане ўжо збіралі мільёны прыхільнікаў музыкі, у тым ліку фанатаў Rolling Stones, Рода Стюарта і Ленні Кравіца. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Аб развіцці падзею, як заўсёды, распавядуць мае калегі ў вечаровым эфіры «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Калі вы глядзіце нас у Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».